Я кажу вам словы на расейскай мове, вы іх перакладаеце ў сваёй галаве, а потым пішаце, колькі правільных адказаў у вас атрымалася. Сёння буду называць тыя прадметы, якія ёсць у кожнага дома. Вы, галоўнае, не хвалюйцеся, будзе лёгка. А пачнем мы з самага простага і прыемнага. Адзеяла. Раз, два, тры. Коўдра. Гэтым словам часцей за ўсё абазначаюць лёгкую і тонкую тканіну шторы. Занавеска. Раз, два, тры. Фіранкі. У дзяцінстве ў вас 100% была скамеечка ці невялічкае крэсла. Гэта называецца раз, два, тры. Зэдлік. Самае высокае і самае светлае на сёння слова люстра. Раз, два, тры. Жырандоля. А зараз пагналі на кухню, і вы мне перакладзяце слова кастрюля. Раз, два, тры. Рондаль. Гэта літаральна рондаль. Ну а это былі ўсе словы. Дзяліцеся вашымі поспехамі ў каментарах. Галоўнае ведаць, што адзін правільны пераклад – гэта ўжо поспех. Далей больш.